Біблія для маленькіх. Новы запавет. Ісус суцішвае буру. Ісус і ягоныя вучні ўвайшлі ў човен. Яны паплылі праз возера. Ісус заснуў. Хвалі раз-пораз ціхенька пастуквалі па чаўне. Раптам наляцела вялікая бура. Хвалі завалілі човен. Шалёны вецер збіваў вучняў з ног. Апосталы пабудзілі Ісуса і крычалі: «Ратуй нас! Човен зараз патоне!» Ісус сказаў: «Чаго вы баіцёся? Няўжо няма ў вас веры?» І загадаў буры сціхнуць. Адразу настала ціша. Вучні былі моцна ўражаныя. Паміж сабою яны казалі: «Хто ж ён? Нават вецер і хвалі слухаюцца яго!»